Мінскае Дынамо элегантна выйшла з крызіса. Бьорн Дален у Мілане атрымаў алімпійскі медаль. А ў чэмпіянаце Беларусі па футболе, толькі ўдумайцесь, анансуюць VAR. Гэта YouTube-канал Часнок, мяне зовут Ярослав Пісаренко, вітанкі ўсім. Ну што, рушым наперад? Так, давайте для разогреву пачнем з якога дынамічнага і не пабаюсь гэтага слова выбуховага відэа. Зараз покажу вам хайлайт з матча Лукашэнкі, каб вы лепей разгледзелі ўсё. Я крыху замедлю гэтае відэа, то бок будзе такі слоумо. Паспелі разглядзець ці яшчэ замедліць? Ведаеце, зараз гляджу шмат відосаў пра космас і думаю, менавіта так выглядае хакей побач з чорнай дзіркай. Такі вось жарцік для фізікаў. Можна, канешне, пачаць гаварыць, тыпу, ну а сам у 71 год на канькі стаць зможаш? Думаю, што не факт, можа не. Просто сумна назіраць, як скурвіўся сам турнір. Як там у трендавых вось гэтых рылсах, тиктоках робяць. Я просто хочу, чтоб ты понял. Ты отвезешь меня домой. Ну, можа і лепей, як зараз, бо пасля апошняга падзення Лукашэнкі свет пагас ва ўсім Мінску. Можа, там жа занадта яго тарханулі. Хай лепей сабе гуляйце, як хочуць, абы людзям жыць не заміналі. Я проста яшчэ з адной штукі ўгарнуў. ЗША ўпершыню за 46 год перамаглі на Алімпіядзе ў хакеі. І Дональд Трамп запосціў такі вось відос. І я нешта так задумаўся, можа, гэты хвалёны Савет міру, у які ўваходзіць Трамп і Лукашенко, можа, гэта нейкае хакейнае кам'юніці. Ладно, пакуль мы канчаткова не патанулі ў гэтай багне, давайте іншыя навіны. Алімпіяда скончылася. У медальным заліку ў топе Нарвегія, ЗША і Нідерланды. У беларусаў ці там беларускіх нейтральных атлетаў медалёў няма. Упершыню з 94-го года, але ну гэта ўсё было даволі прадказальна. Затое на Алімпіядзе пабывала зорная біятлонная пара Домрачева і Бьорн Дален. Першая на гульні адправілася адразу пасля беларускага снежнага снайпера. І ў Мілане ладзіла студыю для расійскай платформы. Побач з ёй была іншая біятланістка Святлана Сляпцова. У 20-м годзе, дарэчы, яе пакаралі за ўжыванне допінгу, але ў той час Сляпцова ўжо скончыла прафесійную кар'еру. Бьорн Дален таксама на гульнях займаўся экспертызай толькі для нарвежскага ТБ, але вось яго ваяж у Італію, падаецца, быў значна цікавейшым. Улі Эйнер атрымаў залаты медаль Алімпіяды 2014 года. Міжнародны алімпійскі камітэт пасля дыскваліфікацыі расіяніна Яўгена Устюгова забраў медалі сочинских гулень у российской эстафетной четверки. IBU настойчиво требует у нас вернуть медали Олимпиады в Сочи в мужской эстафете, и это тоже может быть причиной нашего невозвращения на международные старты. Мы говорим, что СБР может вернуть кубки, но медали, у нас даже нет юридических инструментов взаимодействия и давления на спортсменов. Мы задали спортсменам вопрос, они все сказали «до свидания», приводит слова Майгурова, это президент Российского союза биатлонистов, Матч ТВ. Ну вось так вось. У СБР нема инструментов ціску на спортсменов, яны там сябе чуюць. Ну, карацей, неяк так. А яшчэ Бьорн Дален павідаўся з Юргеном Клопам, які яго даўні фанат. А яшчэ Бьорн Дален выказаўся наконт канкурэнцыі ў лыжных гонках. І там нібы закрануў Беларусь. Сёння ёсць фактычна толькі нарвежская каманда. Яны спакойна могуць взяць 7 першых месцаў. Для мяне гэта прыкмета таго, што ФІС вельмі кепска робіць сваю працу. Гэта вялікае глупства, як яны ўсімі сіламі спрабуюць не дапамагаць іншым краінам расці і развівацца, каб дасягнуць высокага ўзроўню. І цяпер Беларусь, і асабліва Расія, увогуле не прыязджаюць на Кубак свету. Гэта таксама шкодзіць агульнаму ўзроўню спаборніцтваў. Дарэчы, калі пра Беларусь, то спартсмены ўдзельнічаюць у лыжных гонках у Кубку Расіі. Найлепшы вынік там, у асабістых гонках, 30-е место Романа Ялётнага. Нешта я паглядзеў на рэсурсе Трыбуна Бай падборку, з якімі тварамі спартсмены слухаюць нейкія даклады чыноўнікаў, як там усё ў Беларусі добра. Ну такая падборка хоць на выставу, якую адпраўляе. Тэмы там розныя, ад патрыятызма да сямейных каштоўнасцяў. Просто паглядзіце ў вочы тых, хто гэта ўсё слухае. Я думаю, прыблізна такія вочы былі ў мяне, калі я ў школе прыходзіў на гэты, як яго, класны час. Вось гэтую фотку люблю яшчэ. У спікера кашулі яшчэ з еўрапейскіх гулень у Менску 19-го года. Можа там тэма даклада якасць беларускага трыкатажу, і там чэл расказвае, што айчынныя кашулі можна насіць хоць 7 гадоў, яны ўсё роўна выглядаюць топава. Ну а тут, не ведаю, як гэта ўсё назваць, прыдумайце самі допіс каментара. І вось, блін, ведаеце, так складана гэта ўсё уявіць у нейкіх іншых краінах, там, ну, которые заходняй Беларусі маю на ўвазе. Тыпу гульцы Ювентуса заслухалі прамову пра расшырэнне НАТО на ўсход, ці Вашынгтон Протаса запрасіў святара, каб той расказаў ім пра сямейныя каштоўнасці. Ну, карацей, нейкая, блін, бздура, не? Асабіста я гатовы слухаць толькі чыноўнікаў з канала Чин-Чин Channel. Вельмі угарнуў з іх паста пра ўсемірныя беларускія ігры. Тут і ныранне ў проруб з трампліна, і сінхроннае пасыпанне ільда соллю, і біятлон з рубкай дроў. Чаму не? Можа, хіба яшчэ бескантактны хакей можна дадаць, не?
Так, а что там у нас у хоккейного Динамо? Команда не змогла вылететь з Сочи з-за пагрозы БПЛА. Чаму так здарылася? Можете написать самі ў каментарах. Але ў турнірнай табліцы клуб все яшчэ ляціць так, як ніколі яшчэ не лятаў. Дарэчы, цікава, як Динамо выйшла з крызіса, які нібыта ўжо быў. Галоўны трэнер Дмітрий Квартальнаў хацеў нібыта ўжо пакінуць клуб. Напэўна, вы гэтае ўсё памятаеце, бо там былі пэўныя контры з нагоды падпісання Райана Спунера. Канфлікт быў відавочны і публічны, але скончылася ўсё даволі добра. І нават не праз кіраўніцтва клуба. Па звестках Матч ТВ гэта гульцы Динамо угаварылі трэнера застацца ў клубе да канца сезона. І вось да гэтай размовы з гульцамі Квартальнаў нібы сапраўды падумваў сысці з Динамо. Сам Квартальнаў таксама даў заднюю, маўляў, у выпадку са Спунерам яго неправільна зразумелі, ён там майстар, ды і Спунер адрэагаваў на крытыку. Ён нібыта чытаў словы Квартальнага і адаптаваў свой гульнявы стыль пад той, які патрабуе трэнер. У выніку у яго 8 галявых перадач пасля вяртання ў Динамо. Як вам такое? Элегантна клуб выйшаў з крызіса? Давайте яшчэ одну прыкалюху з гэтага сусвету беларускага хакея вам дам. Утрэці, Беларуская федэрацыя хакея вырашыла павіншаваць сваіх падпісантаў з днём савецкай арміі. Прычым віншаванні кіраўніка федэрацыі Богдановича былі толькі другім пастом. Перад ім апублікавалі словы Дмітрия Баскова, які, дарэчы, не мае дачынення да федэрацыі. Цікава, што амаль усе пасты гэтага аккаунта не маюць каментароў, але пад пастом з Баскавым іх адразу 27. Палез ён перад Богдановичам у пекла, і ў каментарах яму зрабілі сапраўднае пекла. Цікава, што зараз пабачыць каментары немагчыма, ці то іх скрылі, ці то яшчэ што, але я ўбачыў скрыны тых каментароў. І ведаеце, добрага там вельмі мала. Там, конечно, Баскаву нагадалі пра датычнасць да забойства Романа Бондарэнкі і шмат чаго яшчэ. Вось такая яна народная любоў. Ладно, калі вам не хапіла таршаніны, вось вам яшчэ навіны хай-тэк. Пра выкарыстоўванне VAR ужо ў гэтым сезоне выказаўся намеснік старшыні АБФФ Андрей Васілевіч. Мы будзем гатовыя закрыць 3 матчы ў туры, магчыма 4, калі яны будуць зручна разведзены храналагічна па розных днях. Тое ж самае тычыцца першай лігі, гэта будуць толькі ключавыя матчы, бо мы разглядаем толькі мабільнай сістэмы VAR. Таму тыя магчымыя варыянты дадзенай сістэмы ўсё роўна будуць прывязаны да тэлетрансляцыі. Наколькі якасна можа быць нам прадстаўлена карцінка ад нашай нацыянальнай тэлекампаніі альбо ад таго аператара, які здымае астатнія нашыя гульні. Усё думалі у федэрацыі пра VAR і ўсё ж нібыта вось нешта прыдумалі. У 26-м годзе. Нормально. Па вялікім рахунку, усе нашыя асноўныя стадыёны гатовы да выкарыстоўвання VAR, але зноў жа паўтару, ёсць тут яшчэ шэраг дадатковых фактараў. На першы час мы будзем разглядаць толькі матчы тура, дзе будзе павышаная турнірная цікавасць. Ох, я ўжо бачу, сколькі будзе скандалаў. Тут паставілі, там тут свіснулі, тут не свіснулі, тут нешта не так знялі. Ну а так, добра, што хоць праз такі час, хоць у такім выглядзе, але высокія тэхналогіі ўсё ж трапляюць у беларускі футбол. Ну і сёння ж 24 лютага. Гэта значыць, што ўжо 4 гады Украіна змагаецца супраць поўнамаштабнай расійскай агрэсіі. Тут можна шмат лічбаў прывесці, колькі загінула абаронцаў Украіны, колькі зруйнаваных гарадоў ужо мы бачылі, колькі лёсаў было зламана. Ну і колькі людзей асудзілі ў Беларусі за падтрымку Украіны. Я вось разумею, што гэтыя лічбы, яны хоць і шалёныя, але яны не перададуць усяго гэтага адчування, ведаеце. У першыя месяцы вайны я яшчэ жыў ва Ўкраіне, і сапраўды немагчыма ні з чым параўнаць тое адчуванне, калі ты прачнуўся з-за таго, што у доме, якім ты спіш, літаральна трасуцца сцены, бо недзе побач прыляцела расійская ракета. Вайна трывае, яна ўжо для шмат каго стала фонам. Некаторыя міжнародныя структуры намагаюцца зрабіць ілюзію вось гэтай нармальнасці, але якая тут, бляха, нармальнасць. Можна толькі пажадаць мужнасці абаронцам Украіны і чакаць міру, але толькі тут важна адзначыць, што мір павінен быць справядлівым. Слава Украіне, жыве Беларусь, усім пока!